Леанович, здавалася, не адчуваў нічога. Яго нахабныя і страшныя вочы гарэлі вясёлым шаленствам. І Гораў зразумеў, што чалавек, які сядзіць насупраць яго, страшны, вельмі небяспечны чалавек, драпежнік, у якога, пэўна, зусім няма ў душы месца для так званых пакут сумлення. Мы вельмі любім народ, каб зручней залазіць ему ў кішэнь. Вы, Юрий Александрович, за свою слінявую веру чалавека ідзеце ведаеце куды? Шкадаваць? Каго? За што? За тое, што яны мэкаюць і бобам сыпуць? За тое, што ў іх спіна прыстасавана для сядла? Не, Юрий Александрович, будзем шчырыя. Ёсць мой мозг і моя рука, што кожнага здоле ўзяць за глотку. Я іду, хіліся і нікога не шкадуй. Для сваёй мэты. Пакуль у сілачку не ўваб'ешся, маўчы, слухайся і паступова прывучай усіх баяцца сябе. Рака шалела. Нізавыя парывы вятрыскі раскалыхалі вялікія ў рост чалавека хвалі. Яны каціліся супраць плыні, шоргаючы белымі грабянцамі. Хвалі ішлі адна за адной, і процілеглы бераг губляўся у чарнільнай навальнічнай цемры. Вы на французскую хваробу ніколі не хварэлі, капітан? Не, капітан, я не хварэў на французскую хваробу. Ніколі. І продкі мае не хварэлі. Зберагалі для мяне сваю сілу. Бо нешта мне здаецца, такія словы сведчаць аб размягчэнні спіннога мозгу. Псу пад хвост. Галоўнае стаць на той бок, які выйграе. Я не хачу вас слухаць, я афіцер. Чтоб я не думаў, я звязаны прысягай і законамі гонару. Жонка Грынкевіча спазнілася ўсяго на 10 хвілін, каб выратаваць мужа. І ўсё жыццё ёй будуць трызніцца гэтыя 10 хвілін, на якія яна спазнілася. Але мне лягчэй. Людзі заўсёды людзі. Людзі ўсюды людзі. Дай вам Бог шчасця, Юрий Александрович, за добрае сэрца. Шчасця з невядомай мне рускай жанчынай, такой самай добрай, як вы. Дай вам Бог шчасця, і вам, і дзецям, і ўсім нашчадкам вашым. Дай Бог, каб мае внукі ніколі не варагавалі з вашымі. Брычка павольна пакацілася па дарозе, а ён стаяў і глядзеў, як брычка, зрабіўшыся цёмнай кропкай, знікала недзе пад чорнымі хмаркамі, ад якіх цягнуліся да зямлі шэрыя завесы дажджу.